все мне запись пойшоў коли что я записываю только свою камеру только свой гук ніякага чату чога больше не записывается там не соромить потым я можа запись выкладу на своем канале темный лёс по па прыватной спасылцы пошю с вами проз организатору ну, ну. ну что мяне кличуть Алексей Катынник нехто из вас меня напэўно веда кайти борода я программист Z 2011 года і пасііх па, па, да сённяшняга дня яшчэ з'яўляюся праграмістам пускаю ўжо і не камерцыйным з 2018 года я займаюся блогерскай дзейнасцю і стварэннем контенту для айцішнікаў і кальнавуковага контенту мой канал айці барада можетеце паглядзець гэта для айцішнікаў есть у мяне канал для душиы ёмны льос на беларускай мове распавядаем про фэнтэзійныя міры пра айцішку пра навуку Так таксама я займаюся апошнія три гады так званым дзе вреэл. Mm -hmm. Накірункам гэта стварэнне і арганізацыі айцічных суполак на навядзенне варушнікоў айцішных, такі пі на праграмістаў ды айцішнікаў. Астатнія апошнія два гады таксама шма, шмат часу укладае вывучэнне інструментарыю звязанага са штучным інтэлектам і прасоўванне штучнага інтэлекту у праграмаванні і ў стварэнніантэнту. аб гэтым сёння крыху паразмаўляем. Ну, і апошнім часам яшчэ беларускія суполкі усілякі ствараю ёсць у нас суполка аматаатараў штушанага інтэлекту у тэлеграме беларускі шыін называется посылочка ёсць на лайдзе ў прэзентацыі ёсць у нас здараенная суполка беларусаў у мастадое сетва мастадон таківиттер толькі у нас ён цалкам беларускамоўны ВКл кропка World пакуль не эксттремісткі можна далучацца Вось давайте пойдзем по асноўных тэзах сённяшняга выступу сёння вам буду распавядать про монетызацыю пра совання контентта то чым я займаюся ўжоэс гадоў про беларускі YouTube парамаўляем і крышку распавяду вам про тое як можна стварыць сваё медыя якія патрэбны для гэтага кошты колькі гэты часу займаем крацей будем пра контентт размаўляць давайте пачнем з Напэўна я буду асноўным распавядаць сёння пра цалкам мой досвед ён тычыцца у асноўным Ютубу відэакантенту Ну і таксама подкасту у аудыофармаце Таму про гэта і буду распавядать Пачнем напэўна з манітызацыі мой каналайці барада ён калісьці быў буйнейшым каналам праайцішку ў расійкамоўным асяроддзе там 300 тысяч подписчикаў нейкі момант ён быў мой маёй асноўнай дзейнасцю томуу што недрэнна прыносіў грошай зараз пасля вайны ўсё змянілася пасля пачатку паўнаварц наго турня про гэта я таксама распавяду што змянілася. Але пра лічбы калі я буду казаць гэтыя лічбы будуць датычыцца ў асноўным там паказчыкаў ці барады можна будзе ад іх адштурхоўвацца манетызацыя контенту что што як можна манітазаваць контент які мы ствараем на Ютубе тут ёсць у асноўным три накірункі першы на кірунак гэта манетызацыя ад самогого Ютуба калі вы ствараеце контент у Ютубі тут Ютуб можна у вашым відэа паказваць сваю рекламу і за гэта вы будете атрымліваць грошы называется ютубаўская манетызацыя оплата прагляду Ч больш прагляду на вашым кантенце тым больш грошай оплата гэтага контенту вельмі залежыць ад таго рэгіёну адкуль васгляддзяць калі гэта регіён постсавецкіх краінаў Украіна Росія Беларусь Казахстан ну, крацей усё что датычыцца хоснее расійскаоўнай моўнай э, прасторы то гэта будзе недзе ад адна да нават менш ад паловы до да 4 доларраў за тысячу праглядаў зрабілі ролик на тысячу праглядаў получили Ну у сярэднім два доллара монетызацыі потым гэтыя грошы капаюць вам на картку вы плаце з их падаткі атрымліваеце гэтыя грошы ўжо сябе у кішэні далей YouTube апошнім часам распрацаваў такія штуки як супер падзяки данаты на стрімах і так званая мембер мемберshipпства на ангельскай на беларускай не ведаю як гэтаваць Ну карацей падтрымка вашейй на с ваши вашей аудыторыі напрамки вас это такое як паек патрыённый донацыі ад вашейй аудыторыі супер дзякую гэта калі ваш відос проглядзелі у каментарах можна пакінуть спецыяльны каментаррий з прымацаваными грошым это называется супер паяка калі вы стримеце на Ютубе то прямо на стримах таксама можна вам отправлять грошы Ну і калі вы робіце нейкі контент для зачыненай крацей калі у вас ёсць шчыльная суполка ты, хто хоча вас падтрымаць яшчэ больш, то можна на канале зрабіць мемберshipпства. Гэта яшчэ раз гэта калі людзі на пастаяннай выснове кожны месяц плаціць вам нейкую э, нейкія грошы і за гэта могуць нешта атрымліваць, могуць нічога не атрымліваць. Такая падтрымка ад супольнасці. YouTubeба ёсць некаторыя патрабаванні каб усе гэтыя функции включиліся запрацавалі для того каб подключы подлучыць ме мембер, меэмбарshipства каб у вас могли спансаваць ваши аўдыторыя напрамки вам трэба набраць 3000 часоў прагляду ваших роликаў і мець наколь я памятаю 750 подписчикаўці можна набраць вельмі вельмі шмат праглядаўшоорса у Ютубе там ці тое ці тое ці глядзім доўгія відосы ці глядзім шшоорцы Адразу скажу, што гэта такая циф... лічба не маленькая. 3000 праглядаў, Ну гэта трэба там я думаю 1100 праглядаў на такім доўгім канэнце ад гадзі найбольш атрымаць. Тобо гэта не так, што ты забіў один відос, ён набраў 10 тысяч, у цябе ўжо тысячу праглядаў. мне найтице барадзе, каб гэтыя паказчыкі атрымаць пайшло недзе год. У 2018 на цёмным лёсе у мяне выйшло таксама каля года. Цёмны лёс я пачынаў рабіць два гады таму. Каб можна было продаваць рекламу то бок атрымліваць манітызацыю ад праглядаў трэба набраць 4000 праглядаў 4000 гадзін прагляду ваших відеа і 1000 падпісантаў мець на канале. Пасля гэтага вы просто ствараеце акант на Google adsenseсе такая пляцоўка праз якую плачвае грошы привязваейте до YouTube канала і атрымліваеце ваш грошы. Манетызацыя праз ютубаўскія гэтыя усе штукі, Яна самая найменшая лічыцца ў, ў ютубераў, Празе вы атрымліваеце там ў, ну, калі у вас нормальная медыяа, то празыу будете атрымліваць на ну, якіх-нибудьзь 10%соткаў уўсяго заробку. Напрыклад наце барадзе мне там яшчэ раз 300 тысяч подписчикаў недзе каля 200 - 300 тысяч праглядаў на э, месяц давайте я нават зараз пагляжу. там у мяне атрымліваецца нешта каля тысяч даляра у сярэднім за месяц выходзіць з монеттызацыі. Каб не э, каб не быць як кажуць власлоўным зараз я вам дакладна лишь бы скажу, каб вы ведалі на што можна арыентавацца. Ад, адразу скажу, что IT барадах это расійкамоўны контент на расійкамоўны контент большую аудыторыю. Ну Мы ведаем, что беларусаў там 10 мільёнаў прыкладна з іх добрыка мільён глядзць контент. У, на расійкам моным контенте там можа 500 мільёнаў ці больш процей ну, шмат большай масштабы Вось э, так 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 амаль что мільён праглядаў у меня за апошні месяц было найти на барадзей з гэтага я атрымаў 1600 даляраў миллионіль за міль миллион прогляду ну восьось прыкладно такія лічбы вельмі не маленькія лишь бы насамрэч пойдзем далі якія яшчэ і спосабы манітызаваць свой контент Ну канешне реклама А прямая калі вы робіце рекламу не праз YouTube а калі вы прыходзіце да нейках бренда кажаце 8 мне будзе выходзіць выпуск іці не, не хочаш ты ў гэтым выпуску каб я тебе прорекламаваў гэта называется реклама яна бывае некалькіх тыпаў яна можа быть унач у пачатку вашага від я зараз дарэчы кажу про фарматы відэа доўгія там паўгадзіны і больш бо ёсць люди якія робяць короткія відэа там 8 хвілін 5 хвіліну іх рекламу продаваць складана доўго іх відэа по есть некалькі мест где можно продать рекламу можно зрабіць приролата калі реклама почынаецца у самым початку передд проглядом відэа вы просто прям у відэа вы умантовываете нейкий рекламный ролик на 10-20 40 секунд и адразу уже коли запамповываете этот ролик на YouTube он адразу рекламы запаповывается вы можете зрабіць рекламу недзе ў сярэдзіне відэа вы можете зрабіць цалкам выпуск для ну, рекламной то бок приходите до бренда напрыклад у меня канал пройтицішку и я не ведаю то пайшоў я ў які-небудзь умоўны угол кажу давайте я пра вашу кампанію распавяду цэлы выпуск про вас зараблю дакументальны фільм А вы мне за гэта запласці грошай то бок можна прадаваць цэлыя выпуски восьось такога тыпу рекламы зарабляецца асноўная масса грошай у Ютубе гэта там от 60 ад соткаў до ста ад соткаў то на грошы якія поступаюць Гэта вось такая реклама якая не празвіту педзе ну там что як гэта выглядае вы як і пешнік цеж Я не ведаю дзе вы жывеце там можа вкраіне ФО у Польше жД регіструййтесьсь як і пешнік за... заключаеце даову паміж рекламадаўцам і саою яны вам плацяць грошы вы робіце рекламу выпускаеце ролик тут что важно хтосьці Ну реклама тым даражэйшая чым больш у вас у сярэднім праглядам на роликах але там часто так адбываецца что прагназаваць прагляды немагчыма напрыклад у мяне вось на эти барадзеці на темёмным лёсе кожны раз розныя темы якія цалкам кладуцца у айтычную тэматыку але напрыклад там про Javaп это вельмі популярная технологлогія айтшцы Ну дакладно будуць глядзець лепей відос чым про які-нибудь нішеввы язык э, нішевую мову праграмавання Таму калі мы прадаем рекламу мы звычайна не прагназуем ніякіх проглядаў мы не кажам что вось за столькі проглядаў я хочу столькі на грошай мы звычайна кажам что у сярэднім у нас столькі праглядаў калі пашнцуе вы іх атрымаеце калі вельмі пашнцуе вы атрымаеце больш калі не пашнцуе будзе менш але вось за такую сярэднюю колькасць у нас такі ценнік рэкамандаўцы павінны разумець что продаж рекламы на Ютубі гэта даўга тэрміновы уклад унёсак тому что ролики могуць стрэліць праз год праз два пратры мне такое бывало калі ролик набрараў 300 тысяч праглядаў за першы год а потым праз 5 гадоў там як трапіў рэкаменндацыі набраў яшчэ 1 мільн праглядаў Такім чынам рекламадаўца праз тры гады атрымаў вельмі добры э, вельмі добры отклікат от моей рекламы і третий напрамак 3ця третий вид атрымання манітызацыі гэта падтрымка супольнасці гэта вось э, меэмберshipства ад Ютуба она таксама за'яўляецца падтрымкай супольнасці але ёсць другія больш спрыяльныя пляцоўки якія забіюць мен грошай там что трэба разумець тая реклама якая робіцца праз YouTube ютубом яна вам не 100сот капая на карман кішэню вам долета только 70сот потом вы яшчэ податки плодите слайды будуць не слайдаў не будзе я буду размаўляць там есть на слайде спасылка на мой план выступу там есть нейкіе тезісы про якія размаўляли не слайдаў не будем тому успрымаете на слых А, значыцца падтрымка супольнасці. Я раю выкарыстоўваць патрыён. Праз патрыён гэта пляцоўка, дзе можна на пастаяннай выснове атрымліваць э, грошы ад вашейй ааўдыторыі ці за просто так, ці за нейкі эксклюзіўны контент для сваіх патрыёнаў, для сваіх э, актыўных данацераў, так званых людейй, які вам плоцяць грошы, вы можете нават рабіць асобны контент, каб яшчэ больш падтрымліваць іх і каб людзі, якія яшчэ не плоцяць вам, постоянной выссное бачылі, што вы робяце нейкі закрыты контент для шчыльнай большшчыльнай суполкі, каб яны подписываваліся. Таму прэс-патreён таксама людзі збіраюць грошы, ёсць цэлыя каналы, якія толькі на патрыёне жывуць. Гэта вельмі добра працуе напрыклад на каналах якія курсы робяць. Людзі робяцьубканалы, э, дзе робяць ад адкрытыя уроки, адкрытыя лекцыі па якіх-небудзь тэмах, а ўжо больш дакладныя лекцыі яны выкладаюць на патрыёне за грошы. І такім чынам зарабляюсь там некалькі тысяч даляраў, Я ведаю дзе, якія так і десяткі тысяч даляраў зарабляюць. Ну і таксама можна, можна і трэба пытаць казаць ааўдыторыю, што вас можна падтрымаць напрамкі, напрыклад праз пералікт на картку, напрыклад пра скриптадонаты, криптагрошы зразумела паўстануць пытанне гэта легалізаваць і правесці празбалтерыю але ёсць варыянт варыяы ёсць розныя можна можна нейкую суму атрымліваць у год не плотця чы ніякіх падаткаў можна ну, залежьте той краіны дзе вы знаходзіцеся гэта асноўныя способы заработку на Ютубе больш ніякіх не прыдумалі ёсць яшчэ нейкія там не выкарыстоўваючыся спосабы напрыклад можна стаць калі у вас ужо ёсць меды з нейкім імем можно стаць амбасадарам какой-нибудь кампаніі э, я не ведаю выходзіць заўсёды над напрыклад там які-нибудь ну, не буду прыклады прывоіць бы напэўна вы іх не ведаеце але калі вы робіце э, контент про э, про айцішку вы можете стать амбасадом какой-нибудь кампаніі Гэта значыць что вы будете напрыклад у выпусках узгадваць гэтую кампанію вы будете сядзець у умерших гэта этой кампаніі вы будете яўнымі неяўнымі спосабамі показваць аудыторыю что вы лаяльны для гэтага бренду і за амбасадарства звычайно плотяць нееднаразова а заключается нейкая дамова на паўгады на год і вам настаянй выснове за тое что вы робіце на Б лояльную вашу аудыторыю гэтага бренду вам плацяць грошы. Гэта называ дарэчы брендаворнессу ангельскім і у Ютубі мы намагаемся рекламадаўцам казаць, што вы атрымліваеце не прагляды, вы атрымліваеце брендаворс Вы атрымліваеце лаяльнасць нашай суполки да вашага бренду. вы атрымліваеце ахопы, праз якія ўжо наша мая аўдыторыя, напрыклад яна пра вас будзе дазнавацца далей бок прагляды прадаваць на Ютубе гэта такое сабе, так ніхто не робіць. Далі ёсць яшчэ адзін варыянт зарабляць грошы, асабліва ён добра кладзецца на беларускі контент беларускамоўны. гэта гранты, можна атрымліваць гранты под розныя на розных умовах. Напрыклад, можна атрымліваць гранты, калі вы робіце журналісткі кантэнт. У нашыя часы можна рабіць гранты, вы атрымліваць гранты, калі вы просто робіцетэнт на беларускай мове сачыць за гэтымі грантамі ну трэба нема аднога места дзе за гэтымі грантамі можна сачыць восьось у мяне у плане майго выступу ёсць канал рэс-клуб Беларусь телеграм-канал яны там часто выкладаюць посылкі на розныя гранты для беларусаў можете подпісацца сачыць за імі ну і пра знаёмых там пра знаёмых можна узна... дазнавацца дзе якія гранты існуюць з грантамі ёсць свае нюансы тому што часто грантадаўцы яны яны жадаюць па-першае вельмі падрабязныя, отчеты того што вы прарабілі і таму будьзьце гатовы, што калі вы бераце грант, то вам трэба будзе апрыканцы працаваць з вялікай колькаю паперак, каб адчытацца аб тым ці ўсе ўмовы гранта вы выканаліце не ўсе Так таксама нейкія гранты могуць э, свае нейкія, мелкім такім шрыам сваю ўмовы прапісваць, якія не заўсёды могуць беспрыяльныя для вас, не заўсёды могуць быць зручныя для вас, таму заўсёды читаеце да гавары, читаце на што вы подписываецеся, читаце хто ваш грантадавец, бо гэта можа напрыклад быць прызнаны ў Барусі экстэмістскай арганізацыя, калі ў Б беларусі знаходзіцеся, то гэта для вас будзе потым праблема са заканадаўствам гэта не трэба. Ка за мяжой то няма праблем. Карацей з грантамі трэба быць асцярожны, трэба падрабязна читать что яны вам прапануюваюць на якіх умовах далей як фарміировать коштную рекламу мне запытваліся вы запытваліся наперд запись напер выступам тут ёсць некалькі шляхов по-першае па вы павінны ведаць падобные на ваша медыа канал у Ютубе и просто вы можете гэтым каналам от свайго того лицаці отці э, ананим... ананімна написать колькі каштуе вас рекламы Такім чынам вы атрымаете медыкід гэтай кампаніі калі яны ён... гэтага меда медыакаен ён ёсць у іх і побачыце колькі прыкладна каштуе на іх сярэдніх праглядах рекламаных каналах Таму глядзім на суседзі запытаемся суседзій калі суседзі няма калі у вас некая зусім новая ніша калі вы саромецеся пытаться то можна пачаць просто самому выставлятьць матызаациюю то Euh, зараз ну, напрыклад калі он прыйшоў першы рекламадаўца вы можете там сказать Ну умоўно кажу там не ведаю 1000 праглядаў у мяне давай 50 долларов Ну калі дамовіліся класна зрабілі рекламу потым до вас прыходзіць наступны рекламадаўцы вы кажаце так ну вось меня 1000 праглядаў давай 100 даляраў і так павышай до тых Да тых пор пакуль пакуль вам скажуць, ну ты з лыст да з'еху, з'ехаў гэта шмат. Асабіста я так і рабіў на іцібраадзе, простовы павышаў да нейкага моманту, калі не прыйшоў да той лічбы, якая была ўжо вось на, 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 на мяжы. А, але я іці бороду пачынаў ты час, калі не было амаль што ніякага айці контента на расійскай мове, таму я быў такім першапраходцем, мне другога выбару не было. Зараз шмат рознага контенту, я вам сён не буду распавядаць, шмат якія каналы беларускія можно на іх арыентавацца як монеттызаваць беларускі контент давайтежо пачнем напэўна казаць про беларускі контент бо тут усе беларусы сабраліся матазаваць беларускі контент не вельмі складана я б сказал что на дадзены момант беларускі контент матазаваць не атрымаецца после кажам пра грошы тут, тут трэба разумець што шмат беларусаў робіць контент не толькі для грошай хтосьці можа рабіць контент для того каб яго заўважылі і прапанавалі напрыклад працу хтосьці можа рабіць контент там што ім па працы гэта патрэбна хтосьці можа рабіць контент для, для сябе для душы для развіцця беларускага асяроддзя Таму не толькі манетызацыі контент приносіць нам нейкую карысць Але калі мы ўжо прамантызацыю кажам, то атрымліваць грошы з беларускага канэнта на расійскай на э, беларускай мове вельмі складана. Я ведаю дастаткова шмат э, людзей, якія робяць беларускі контент і з іх зарабляюць грошы ну, невялікая колькасць. І, і калі зарабляюсь нават то это ці гранты ці э, заработныя платы ад працадаўцаў, а не прямыя продажы. То бок знайсці кампанію беларускую, якая заплаіць рекламу на беларускім канале гэта складана. І тут ёсць некалькі причин. Па-першае, так склалася, што э, вельмі складана отсачыць колькі у тебя на канале, а беларускага трафіку зараз что там напрыклад у статист у статыстыцы YouTube таб тебе выдае по краінам колькасць твоих э, гледачоў Ка у тебе беларускамоўны контент то хутчэй за ўсё у тебе большая частка э, беларусаў будзе слухаць Але тут есть нюанс пасля па... апошнія два гады беларускамоўны контент шмат украінцаў глядзіць і ўжо складаней сказаць что у тебе там стосот беларусаў ты уже не скажешь тому что у тебе там из Украы см... глядіць напрыклад мой цёмны лёст 12сот людей глядзець з Украіны то плюс украінцы раз'ехаліся по усему свету і- ўсяго свету яны таксама приход ну томуу складанак сказать сколько у тебе беларусаў і калі для да тебе при приходит рекламадаўцы кажа мне трэба для беларусаў рекламу зрабіць Ну ты ему не адкашники лишь бы больш за тое рекламадаўцы якія прыходдзяць яны ну яны приходятць за конкретной аудыторыі напрыклад тым патрэбна аўдыторыя только з Б беларуся і ну тут тут уже калі у тебе на сярэднім недзе зараз праглядва з беларусі нават на беларускамоўным кантенце до два адсоткаў астатнія прагляды падыасспор якая раз'ехалалася і прадаваць напрыклад толькі для беларусаў таксама складана чайце піць прабачце хто запомніў назву сайту з грантами напишитешце калі ласка я не пачула я яшчэ разкажу что у мяне на слайде спасылка на які я ёсць у самом пачатку нашага чатціку ёсць спасылка называется клац нажимаете на гэтую спасылку ссните на яе у вас адчынится pdf-кумент Гэта мой план выступу с памылкамі усім астатнім і там ёсць усе спасылки про які я кажу Оось таму продаваць рекламу складанам впершае что геаграфію складана вызначыць по-другое кампані Ну хто хто на Ютубе покупае рекламу беларускую гэта ці то палітычныя нейкія наши кампа а такую рекламу ну мала хто захоча браць і я насамрэч шмат но ну, не шмат а мало ці то айцішныя кампаніі до да, да -го два году шмат айцічных кампаній беларускіх насамрэч набывалі рекламу і на расійкам моным моем канале ад цёмного лёсуеш да не было але для айцічных кампаній було не неважно адкуль чалавек размаўляя на беларускай расійскай можна наняць. Зараз нашыя кампаніі параз'язджаліся хто куды і яны яшчэ ўсталёўваюцца і таму рекламу яны не закупаюць. Колькі чакаюць да тых пор, пакуль усе нашыя кампаніі ўсталююцца па свеце, невядома. Таму прадаваць за грошы складана. Я калісьці калі, можа вот таму цікаюся, колькі реклама каштуе, напрыклад у Мкіта Меазёова на канале жыццём Малина. А гэта ну бадай, што найбуйнейшы наш канал беларускі. І там реклама каштавала нешта 600 даляраў 600 даляраў гэта не вельмі шмат для такога памеру канала Таму что э, для такога памеру канала трэба шмат грошай каб яго падтрымліваць каб рабіць гэты выпуски то бок гэты канал нават за гэтыя грошы сябе не окупаем Таму беларус контент складана манітызавацьнайш лепш э, зараз абставіны і заўсёды да абставіны были з ангельска мооўным контентам з расейскам мооўным таксама що складана тому что на Ну, па-першае з рассеяцамі усе працаваць жадаюць. Па-другоеЮ -па YouTube адключыў у дватым 22ім годзе манітызацыю на расійскамоўны трафік таму, там отрымовлю, отрымовлю, там манітызацыя калітэанейтрымоўлю атрымаў там тысяч даляраў наці барадзету зараз ты атрымоўваеш з Росіі добра калі 300. Але ангельскаоўны контент ён дасіх э, карыстаецца папу популярнасцю і больш затое ангельскаоўны рынок на Ютубе І он такі что там можна зарабляць просто на ютуббускай манітызацыі добрыя грошы то бок можна просто рабіць ролики якія набіраюць 10-20 тысяч праглядаў гэта не шмат на ангельска монай аўдыторыі таму што е мільёны нават мільярды можа ўжо і зарабляць на гэтым добрыя грошы бо манетызацыя на ангельскай мове она заўсёды прыносіла ад 5 до 10 разоў больш грошай чым на расійскай ці беларускай мове там просто больш буйны рынок і там кошты за рекламу другія. там за тысячу праглядаў можна лёгка зарабляць 10 даляраў. Вось і лічыце, там робіце на 1000 10 выпуске, атрымліваеце колькі. 100 даляраў з ад одного выпуску робіцьіх выпускаў, там некалькі, а нейкіе з іх будуць стрэліць і можна там зарабляць мальальныя грошы існаваць. Але для гэтага трэба ну, знайсці сваю нішу і добра ну, добра. Неяк володаць ангельска, каб вас можна было слухаць. А гэта што датычыцца манетызацыя. Далей давайте крышачку пра прасоўванне значитчыцца прасоўванне прасоўванне прасоўні як прасоўваць свой контент. Тут напэўна трэба адразу сказаць што ёсць нюанс для беларускамоўнага контенту ну, прасоўваць можна контент па некалькі шляхах можна хадзіць і гэта самы лепшы шлях можна шукаць каналы з прыкладна ваша вашай аўдыторый не абавязкова ў тым же сегменце але напрыклад там з беларусамі якія цікавяцца вашай тэматыкай Я не ведаю напрыклад калі я раблю пара і цішку контент то напэўна айцішнікі могуць яшчэ там нейкай фізікай матэматыкай цікавіцца я магу пайсці на канал які там пра фізіку матэматыку робіць і ў іх замаўляюць ці рэклау ці рабіць узаемныя пиары так званыя калі вы робіце контент пра гэты канал а гэты канал робіць контент про вас вы выкладаеце яго і ваша аўдыторя на а перацікае адно да аднаго. Гэта называ ўзаемны PR. Можна рабіць калабаарацыі, можнаплаціць можна грошы другим каналам. І гэта будзе самай лепшай крыніцай новой аўдыторыі. Лепш за ўсё на эту аўдыторыю перецікае з другіх каналаў. Другі варыянт, пра які ведаюць все, але ён напўнена, найменш эфектыўны гэта закупка рекламы праз Google Ads. Така ёсць пляцоўка у угла, праз якую можнааць рекламу. Вы там рэгіструецесь класціите грошы і ваш ролик ці ваша реклама показваецца у відэа на других каналах і вы нават можете выбирараць на якіх каналах гэтае відэа будзе паказвацца у якіх рэгіёнах на якіх у які яких... у роликах з якой мовы яна павінна паказвацца Але тут нюанс у тым что гэтая реклама значна даражэйшая атрымліваецца чым просто пайсці у блогера купіць рекламу Ну там каб вы разумелі прикладная лічбы за 100 даляраў на Ютубе ў сярэднім вы можетеце на расійскую ці беларускую мову атрымаць от двух до 6 тысяч проглядаў за 100 даляраў за тыя 100 даляраў Ну и гэта будуць прагляды вельмі холодныя тому что ваш ролик просто недзе з'явіцца некалькі секунд і карыстальнік не факт что нават заўважыць гэтую рекламу Мо он да вас перойдзе але ён можа не подпісааться гэта вельмі холодная реклама там у гэтых проглядаў яшчэ вельмі мало падпісак ідзе там ша6000 проглядаў можа быть 50 подпісак Ну добра калі 100 Але калі вы гэта 100 даляраў патраціце на якім-нибудь невялікім скажем до 5 тысяч до 10 до 20 нават тысяч подпісписчыкаў за 100... калі вы знойдзеце канал на Ютубе беларускі на 10 тысяч подписчикаў там з лёгкасцю можна купить рекламу за 100 даляраў Я думаю гэта будзе абцалкам нармалёвая атуль вы атрымаете значна больш подписчикаў якія асядуць у вас то вас яшчэ і будуць пазнаваць будуць веды што вось вы на гэты канал сходили з рекламы А можа вы нам оттуда схадзілі там нейкае інтэрв'ю далі там лепш грошы аддавваць другим каналам так вы их падтрымліваеце атрымліваеце больш лояльную больш цёлую аудыторыю да сябе а, не трэба припрасоўвані бояться калі мы кажа про беларускамоўны контент не трэба не трэба цурацца не трэба бояться рабіць рекламу на украінскаоўных каналах украінцы не назвычай добра разумеюць беларуку і назвычай добра глядяць беларускамоўны контент Я на цёмным лёсе побачыў гэта ўжо давно у мяне шмат там украінскіх подписчикаў якія слухаюць мою трасянычку і атрымліваюць вялікую асалоду Тамуу можна і на украінскіх каналах закупаць рекламай і дарэчы у ўкраіне YouTube развіты зараз вельмі добра там ёсць каналы мільённікі там канечне кошты другія але ну можна там таксама удыторыю пошукаць. Аднак трэба разумець калі вы будете закупаць украінскія украінскі трафик то у вас буду сідаць украінцы і адпаведна калі до да вас прыйдзе рэ рекламадаўцу то у вас уже будзе шмат украінцаў не беларусаў карацей аудиторыя будзе крыху размывацца досіх у беларускамоўным асяроддзі і цалкам у беларускакім асяроддзе добра працуе просто узаем просто піяр праз тое что ты прыйшоў да человека і попрасіў прыходзіишь да стваральніника какого-нибудь канала то Ці, да якога-нибудь адміністратора телеграм-каала беларускай ка глядзе класны контент зрабіў мо калі ласка ў себе выкласці і шмат кто пагаджаецца у расійкамоўнай прасторе такого ж давноно няма беларус беларусу беларус да х мы все друг друга падтрымліваем адзін аднаго таму можна так таксама заходзіць асабліва калі контент выдатны калі ён якасны чаму яго і не прасунуць крышачку і а... у И... <coughs> зараз э, адкажу про астатніе про апошніе пляцоўки для прасоўы не ўжо паадказваю на пытаню чаціку і яшчэ ёсць іншыя пляцоўки акрамя Ютубу гэта тамtikкток добра ідзе Twitter добрая ідзе мастадон ты же самый выК крупка добра заходзіць калі у вас ангелькам моны контент то нарадзіце можна добра п'явіць с свои роликинстаграм Ну і канешне Telegram Але тут трэба разумець что з усіх пляцовак лепш за ўсё трафік перецікае з одной і той же пляцоўкі на одну і тую ж пляцоўку реклама ад ютубера к ютуберу будзе працаваць заўсёды лепей чым рекламауброа э, у якіми без Telegram канале. Аднак у э, тыктокі можна атрымліваць напрыклад шырокія агляды Пра, прагляды адтуль у YouTube прыходзіць не будуць, напрыклад там у вас ёсць на Ютубе ролик які набраў 1000 10 праглядаў. А у тыток вы выклалі вылюзку з гэтага ролику якая набрала мільён праглядаў то з гэтага мільёну на тыкток перойдзе хорошо добра калі там хаця б некалькі десяткаў праглядаў звычайна паміж пляцоўкамі людзі не пераходзяць але ў тыктоку вы атрымліваеце узнавамасць пазнаваемость вашага твару вашага бренду людзі якія вас да вас у тыктоку ўжо звыкліся калі приходзіць у YouTube і раптоўно трапляюсь на ваш контент у іх стртрыкаю у галаве такі я гэтага чувакабаччува тыктоку Ну зараз на YouTube падпішуся. Таму тыток я вось я для сябе веду мне ён па, падвышае брендвор спазнаваеммасць майго твару. І потым я напрыклад гэта могу монетнітазаваць не толькі проз YouTube, ну і нарыклад там хадзіць распавядаць вось на якіх-нібудзь канферэнцыях про то я контент раблю. Дарэчы сёння мы ўсё робім бес каштоўна, калі што. Але, калі гэта нейкія закрытыя зачынены мерапрыемства то там я канешне за грошыкі з вялікім давальленнем распавядаю пра ўвесь гэ... гэты свой опыт досвід. А, так ну і калі беларус мооўны контент продвигаеце, то Twitter вам неабходны там сядзіць шмат беларусаў Праз Twitter вельмі добра ўсё залетае айцішны контент яшчэ добра разлетаецца по Linkкедыну, калі вы его выкарыстоўваеце таксама раю. І напэўна пра спосабы прасоўвання гэта ўсё. Хутінько. ну а сегодня будзе вельмі хутка лекция паўторы гадзі на все гэта тут кожную кожную темуу можна по две гадзін раскладаць але будем хутеньенько зараз чатик как вы робите рекламу беларуска мооўнага віда коли беларускаская мова не падтрымліваецца это сапраўды так google ads не падтрымлівае беларускую мову это значитчыць что калі вы прыйдетедают до Юубу до углу и захотите свой беларускамоўный ролик просунуть за грошы то хутчэй за ўсё google ads вам а, на этапе в модеравання вашей рекламы там калі вы ствараеете рекламу трэба пачакать каб ее адмандаравалі послесля гэтага она будзе крутціцца то хутчэй за ўсё google лет скажет что я не разумею что гэта я мова что гэта у вас замова такая тому давайте до свидания так мы не будем ваш ролик рекламаваць тут есть лайфхаки два першы лайфхак гэта стварыць новую рекламу яшчэ раз перепадацца Google Ю... э, недзе 50 от соткаў э, с 50 с 5 50... 50соткавай верагоднасцю вашй ролікі на беларускай усё ж таки можа адобріць. Там аўтымат трэба разуме, што там аўтаматычная сістэма распазнавання мовы стаіць і калі, напрыклад, Google падумае, што гэта украінская мова, то ён ваш ролик прапусціць. І для вас як для чалавек які рекламу за мой у гэтай ну гэта ніяк не не скажется тое что ён ваш ролик успрыняў як украінскі не знаю что ён будзе пярць яго на україінскую аўдыторыю там что вы самі вызначаеце там геаграфію аудыторыю якую яго трэба пяріць Але калі раз за заразам вам адмаўляюць у рекламе гэтага ролику то хтосьці з беларусаў просто піша назву рекламы опісання рекламу на расійскай і ну беларусы разумеюць расійскую таму карыстальнікі бачаць, назву рекламы і опісання на расійскай мове але сама реклама будзе ісці на беларускай мове і таким чынам будет трапляць на вашу аудыторыю гэта даўняя праблема беларускаская мова не падтрымліваецца давно мы ўжо шмат пісем напісписали угол каб ее пачалі падтрымліваць але трэба разумець YouTube и Google это буйная кампанія бюракрата тому калі там зробіць норммальную падтрымку невядома больш затое зараз расійскаоўны беларускамоўныя сегменты на рыночныя не падтрымліваюцца праз санкцыі таму наўрад ці бліжэйшы час мы пабачым беларускую мову у Googleце так але яшчэ раз подкрэслю покупать рекламу Googleці не так не так выгодна як гэта працуе калі вы покупаеете рекламу наппрамкі ў другіх блогераў там я раю вам покупать рекламу у блогеру Э, Ральна ли наогул развівацьЮ YouTube бягучых рэалях беларускіх. Як быць калі знаходзішся ў межах Беарусі Ну кане рэальна, не рабіце просто экстрэміскі контент, знайдзіце сваю нішу ніж ниш шмат і рабіце контент. Нават на беларускай мове, наколькі я ведаю пакуль што ў Б беларусі за беларускую мову, не экстрэміскую не сажаюць. А, але яшчэ раз зарабляць на гэтым грошы на беларускім канэнце, які патрэбен беларусам, мы яшчэ доўга не зможем тут пытанне навошта- тады рабіць ну кожны для себе яго вырашае сам хтосьці робіць по кайфу хтосьці робіць для того каб атрымліваць свой узровень беларускай напрыклад я гэта раблю на цёмным лёсе нехта гэта робіць я каб культурны узровень беларусаў на оставляць на нейкім узроўні нехто робіць просто там что ему падабаецца монтаваць ролики нехта па працы гэта робіць ёсць лю якія там з'яўляюцца відосцамі каналаў буйных кампаній беларускіх напрыклад ёсць кампанія айтішна Андерсон то іх здаравены канал на Ютубе Андерсон people і там зараз наколькі я ведаю працуе нехта з братоў э, не памятаю спявак наш нейкі знакаміты асаббусе фамилію прозвішча восьось ён там праце ён на стаўцу седзіць можа быць такі вынік але прадаваць рекламу на беларускам канэнце пакуль што складана Я думаю что яшчэ шмат гадоў гэта будзе неверагодна складана у э. Пойдзем далі, давайте я зараз распавяду вам пра нейкія прыклады каналаў, шмат каналаў мне тут ёсць, ў... вы можете іх у плане побачыць а хутенькока пра іх прыбягуся, каб проста вы ведалі, які контент ёсць у Барусі, які контент робіцьць беларуса. Бо я часто сталкиваюся з тым, што людзі нават не ведаюць, што беларусы робяць шмат контентту. і на беларускай мове шмат контентту яго апошнія два гады стала настолькі шмат, што я ўжо замяніў амаль што ўсе свае расійкамоўныя кантэты беларускамоўнымі ці беларускімі на сама что у нас самое популярное і навогул что такоеу популярны зараз беларускі контент і па сваіх асабістых адчуваннях я б сказа что популярны беларускам беларускі контент гэта тое что на один выпуск атрымлівае больш за одну тысячу праглядаў гэта ўжо папу популярны гэта ну гэта не малая цифра насамрэч одна тысяч чалавек проглядела твой ролик гэта ну так прикінуць гэта серрэдніх памераў кол Беларусе Таму одна тысяча праглядаўжо можна на каза что недрэнныя вынікі ўжо нават можна акусці рекламу продаваць на 1 тысяч праглядаў але трэба знайсці камадаўцу найти барадзе на расійкамоўным канале я пачаў напэўна продаваць рекламу калі у мне было 18 тысяч подписчикаў у недзе по две- тысячи праглядаў на выпуску было я там рабіў рекламу за 500 100 даляраў але гэта старыя цифры зараз яны не працуюць на жаль популярные каналы беларускія не абавязкова павінны быць на беларускай мове абавязкова павіны быць на расійскай мове беларусы выдатно разумеюць і тую іую мне асабіста больш пасуеене Б беларуская мова але можна рабіць і не по-беларуску вельмі выдатны контент які будзе тычыцца толькі беларусаў так там на початку была ссылка на презу так преліста пролітайй о Дякую скину а Ну і папулярныя каналы яны характарызуюцца э, яшчэ тым, што там ёсць э, ёсць э, асабістая падача. Э, ну, контентт, які людзі глядзяць гэта контент, які жывы, які э, прываблівае нават ну, ведаеце, бывае такое, што ты глядзіш просто на чалавека,бе контент не падабаецца, але вось ты заліп таму што чалавек, Напрыклад ну, крн-шоу з шчалам. Ноось ну, асабіста мавемер там стаўленне, што гэта выглядае крыінжова, але гэта выглядае настолькі э, яассна і ккрыжова, што я атрымліваю задавалленне, калі гляжу там ноч з чалом. І чалый, напрыклад, ён прываблівае там нейкай своей асабіай падаччай, няхай крышачку ккрыжова, але тым не менш. Я бкажу про тое, што калі вы робіце контент, то было б недрэнна знайсці нейкія фішачки, якія будуць прывабліваць ааўдыторыю, якія будуць асабіста вашыя. Дарэчы гэта можна рабіць не толькі тварам не толькі сваёй асабіай харызмы гэта можна рабіць і праз контентнт можна рабіць контент без свайго асабістага ўдзелу але там уставляюць нейкія мемчыкі яшчэ што-небудзь такое што будзе кранаць вашу ааўдыторыю будзе вылучаць вас сярод усяго астатняго контентта якія контентты зараз ёсць на для беларусаў Ну так склалася гістарычна дрэчы добрый падкаст можете подпісацца пра гісторыю але так склалася гістарычна што беларусаў цікавіць больш за ўсё дакладней аўтараў беларускае кантэта цікавіць больш за ўсё паліты каля палітычнае жыццё беларусаў і цалкам агульнае жыццё беларусаў ну, карацей две тэмы якіх больш за ўсё прадстаўлена ў беларускам асяроддзітэным гэтай гісторыі гэта палітыка трэба сказаць што апошнія гады пачалі за'яўляцца рэальна цікавыя проекты на якія не прыемна глядзець і цікава слухаць Раней яны таксама былі але яны былі больш на дарослую ааўдыторыю зараз ужо з'явіліся шмат іншых каналаў якія выглядаюць на ўзроўень міжнародным і якія цікава глядзець нават калі гэта там палітыка палітыка якую вось ну палітыкай трэба дарэчы да цікавіцца і восьось давайте паговорім пра паговорім пра каналы якія гэта робяць Ну як по мне цікава якія могуць быць жанры. У напрыклад, у каляпалітычным і агульна-беларускім канэнце. Ну самыя яскравы жанры, які ўсе вы ведаеце, гэта інтэрв'ю. Тут э, яскравыя прадстаўнікі гэта мікіта мелка азёра з жыццём маліна, жизнь маліна, Гэта выдатнейшае шоу ток ці толк. І мне, напрыклад, падабаецца яшчэ шоу мы повервернемся. Мы вернёмемся Руслан Кулевіч. Это яскравыя прадстаўнікі жанру інтэрв'ю. Uh, я а приканцы яшчэ распавяду якія жанры больш складаны для вытворчасці якія больш простыя зараз просто про распавяду. канал распавяду ёсць каналы з лайфтайлам калі показывает яшчэ не просто расказваецца не просто бяецца інтэв'ю нейкага человекаа показывает асяроддзе якім чалавек знаходзіцца ці можа нешта показывает свое асабіоее асяроддзе Ну напрыклад частооклайв выдатны канал які робіць інтэрв'ю але з асяроддзя там показывает інтерв'ю бяецца ў нейкіх э, цікавых абставінах э, з нейкімі пытаннями якія ўвогуле не датычацца тэмы тэмы гэтага інтеррв'ю Ну вось так живвенька але э, чахоўскі робіць вельмі выдатны канал называется беларускі вайпнал ён ездіць по свеце і распавядае як жывуць беларусы тоже показваючы іх жыццё То бок лайфтаййл ёсць подкасты подкасты тут Частае пытанне чым падкаст ад інтэв'ю адрозніваецца падкаст ад інтээр'ю адрозніваецца тым, што падкасты можна слухаць не губляючы ў якасці. То бок э, у інтэрв'ю часта табе трэба пабачыць эмоцыю чалавека, паглядзець, як ён на тое ці іншае пытанне эмацыйна ставіцца. паглядзець як там, Што выглядае як ён ну карацейтреба візуальны контент у падкастах ён ввогул не трэба што ты яго уключыў у Ютубе что ты яго ключыў на у наушніках у плеере ён слухаецца аднолькава цікава такія таксама ёсць Ну і далейш подкасты яны часто апошнім часам амаль што заўсёды выкладаюцца і на аўдыапляцоўках і на відэапляцоўках Таму что на аўдыоапляцоўках складана атрымаць трафік вялікі это асобная тэма і там у Люді просто записываюць відэарад і выкладаючы на Ю YouTubeбе і на Ютубі атрымліваюцьхопады дадатковыя часам значна большая, чым на аўдыаплацоўках. У меня напрыклад, цёмным лёсам так гэта падкаст, але на Ютубі я атрымліваю значна больш праглядаў, чым на аўдыёопляцоўках. Якія прыклады падкасту ёсць, Напрыклад, часкі цікають, Я адношу гэта да падкасту. Там Арцём Шрайбан і яшчэ некалькі выдатных людзей абмяркоўваюць палітыку, палітычнае наше жыццём. Ёсць выдатны канал, мне тоже не нравится. Таксама некалькі чалавек абмярковаюць нейкую не, тэму, гэта больш падобна да падкасту. Ёсць шоу, Ну і самы яскравы, напэўна, адзін з буйных прадстаўнікоў гэта ноч чалым, На жаль, але дзякую Чалам за тое, што на гэта распачаў рабіць спадзяюся не скончыць там што я ну я вельмі люблю паглядзець гэта под падпі падпівасік пад пад без алкагалёвай, але тым не менш но з чалам гэта беларускае шоу з актуальнымі пытаннямі і гэта ўжо складаны прадакшн То бок это не просто нейкае інтэрв'ю ці не проста нейкая запіс на камеру там чалы э, выступае як відовца такі ён кліча гасцей у яго ёсць там нейкі свой ансамбль які музыку выконвае там еж лідачы Ну гэта такое паўнавартаснае шоу. Ну іе, ёсць навінавыя каналы. Гэта звычайнае ўтра, звычайны ранак ці обычное аўтра канал. Гэта канал Кныровіч, гэта канал дарога, такіх шмат каналаў. Яны распавядаюць пра навіны. Ці ў адзін твар, ці там у межах стрима, але гэта пра навіны, пра актуальныя падзеі. Гэта што датычыцца каля палітычных каналаў цікавых, які можна, на якія можна звярнуць увагу. Шмат якія каналы я тут не пералічва іх увогуле. там я паглядзеў і падпісана, напэўна, на 100 каналаў беларускіх з іх большая палова беларускамоўных про ўсё ўжо распавядаць не буду другая буйная катэгорія гэта гісторыя історыя Бееларусі наскладаная таму пэўна беларусы вельмі захапляюцца гісторыі таму робяць шмат контентту ваколлу гэтага а, напрыклад ёсць канал Загля... загляня солца ў ваконцы які таксама мікіта мелкаазёраў як ведучы робіць выдатны канал ёсць канал Хаданович э, выдатнейшая Б беларускаская мова раю Ё канал тутэйшы шляхціш. Вось три каналы, якія робяць контент, які, які набірае па 10, нават 20, можа там напэўна ёсць і па 50, па 100 тысяч праглядаў на беларускай мове пра беларускую гісторыю. Далі ёсць яшчэ такая з'явілася у нас нака... нарэшце з'явілася ў нас ніша забаўляльнага контенту. Ну па-першае, у нас з'явіўся ну, свой стндап. Раней ён быў прадстаўлены толькі на каналепанстндап. Зараз пан стендап нешта перастаў вырабляць контент. Але шмат якія комікі беларускія выкладаюць свой контент на сваіх асабістых каналах. Таму беларускамоўны стендап ён шыэріцца яго можна глядзець і ён якасны. І ёсць асобная суполка людзей гэта стрімеры іх з'явілася ў Б беларусі ўжо немат. Я асабіста ведаю чалавек 15. Гэта люди якія на твіччеці у Ютубе стріміць то які на гуляюць у гульні прогляды невялікія, але ў іх вельмі моцная падтрымка супольнасці. І неяк так атрымалася, што лю людей, якія глядзяць, як другія люди гуляюць, яны яшчэ і, і грошыкі плаціць добра умеюць. Таму стрімеры у нас развиваюцца, ну напрыклад, можна паглядзець канал беларускі малаток, можна паглядзець паца клаца, можно паглядзець рудзіка, рудзі стримы. Ну і куча розных каналаў. Дарэчы, у чаціку так вельмі выдатны вельмі выдатную серыю пра гісторыю Беларусі параілілітры зуб пагоне на канале Бузьма Так таксама можна паглядзець. З'явілася яшчэ буйная ніша прадстаўніком яккой я з'яўляюся гэта ніша для гікаў і тэхнаэй гікаўская тэхнічная тэматыка На першай праходцы ў гэтым былі рудзі і першы гікаўскі першы гікаўскіх гэта пад каласт рудзі гэтауб канал і ты ты ёсць на Ютубе першы якаўскі робіць пра навіны у всякихх гулень навіны кіно все что датычыцца поп-культуры рудикк робіць э, выпускі выключны пра гульні ёсць яшчэ канал відік гэта таксама такі подкаст про гульні пра кіно про нейкі айцішныя нават часам тэмы Ну ёсць мой подкаст чымём на лёс ён тоже гікаўскі там я распавядаю як я казаў я беру нейкія такія подкаст целе інтэрв'ю айцішнікаў у навукоўцаў беларускіх і апошнім часам яшчэ шмат мы робім выпускаў про фантэзійныя сусветы розных э, розных пісьменнікаў з мировым імём і гульні Вось у меня тут выходзіў зараз выходзіць серыя подкаста ўжо сёмы выпуск напэўна будзе выходзіць пра сусвет варахаммерру калі хто не ведаў это вельмі буйны сусвет фэнтэзійны Таму вось гікаўская тэматыка таксама зараз заходзіць па ціху айцішніка нас шмат людзей з тэхнічным адукацыяй э, з тэхнічнай шмат людзей якія цікавяцца кіно гульнымі шмат Таму я думаю што гэтая ніша будзе развивацца беларусі і аўтарскія праекты такіх каналаў шмат гэта іх складана аднесці да нейкага пэўнага пэўнай сферы Я тут пералічу проста некалькі каб вы ведалі як яны выглядаюць напрыклад это конан у Гэта дарэш, вельмі буйны у былым блогер трэшмеш, які раней рабіў на расійскай мове на мільён праписчыкаў контент, а потым пасля два -го года ці пасля 22 -го года цалкам пераключыўся на беларускую мову выдатны хлопец. Ён рабіць такія каля псіхалагічныя агляды уўсялякіх сітуацый. Ёсць канал этот прус, Ну хто ведае, той ведае, хто не ведае может сходіць паглядзець, цікавы контент Ну і напрыклад міністэрство секультуры гэта канал пра беларускіх музык музыка пра гісторыю музыкі таксама вельмі выдатна раю а... Напэўна гэта пра прасоўванне ўсё і пра тыпы увогуле контенту які я б вось мог вылучыць на беларускім ася, у беларускім асяроддзе Шм... Як вы можете бачыць ніжні занятых шмат э, можна прыдумляць нешта сваё рабіць, А і набываць сваю аўдыторыю, гэта будзе невялікая аўдыторыя, але усе будуць вам дапамагаць прасоўвацца і вы будете рабіць унёсаку беларускую культуру, там не саромейцеся, пачынаць нейкія свае праекты. За сябе яшчэ раз скажу, што я амаль што ўвесь кантэнт расійскаоўны замясціў беларускамоўным ці ўкраінскаамоўным. у меня заразстая тая павестка кажуць аб тым гэта гаворыць аб тым что беларускамоўнага контенту беларускага контент ужо настолькі шмат што можна улвацца па-першае по-другое па можно сядзець толькі на ім і э, идем далі э, так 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 ацэнка беларускага Ю YouTubeба кейсы ага, это у меня были кейсы беларускіх меда і блогераў Хотенька пра перавагі не да доходіць беларускаага Ютубу. Ну по-першае, як я казаў,ма рекламнага рынку цяжка зарабіць грошы напрамкі. Ёсць у нас потолок ааўдыторыі, што таксама адлюстроўваецца на заробках. Ну як я казаў, беларусаў каля 10 мільёнаў з іх добра, калі хаця б мільён глядзіць YouTube. і паталок можна вельмі ясраввацца чыць па самым буйным каналам, нарыклад жыццём маінаў у іх подписчикаў 100 тысяч і колькасць амаль што не змяняецца і выпускі набіраюць там максимум 400 тысяч праглядаў гэта той потолок, гэта паталок максімальна папулярнага кан контентту э, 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 да якога мы можемм дайсці з вами. Нашая максімальная ааўдыторыя на дадзены момант на беларускай мове ці для беларусаў можа составлятьляць максім недзе 300 тысяч праглядаў. Гэта не так шмат, гэта не так шмат, але пабачым можа з сцягам часа нешта зменіцца. Ну і на жаль ёсць у нас праблема за з затокам аўдыторыі праз запужванне збоку дзяржавы, что шмат каналаў, якія не з'яўляюцца эксттреэмістскім, признаюцца эксттреэммікімі, праз гэта беларусы ну шчыра кажучы беларусы у беларусі баятся подписывацца на каналы просто потым не мець праблемаў, бо ніколі не ведаеш, калі нейкі канал признаюць эксттреісткім. Гэта ўсё зразумела, але просто трэба азначыць, што ёсць такая тэндэнцыя, она не вельмі моцная, але яна ёсць. Перспектывы магчыма развіццё беларускага Ютубу ну па-першае я лічу што нам трэба напрацоўваць контент для беларусаў і на расійскай на беларускай каб просто калі э, калі калі будуць спрыяльныя умовы у вас ужо быў досвед у вас ужо была нейкая аудыторыія каб далей выбухну і зрабіць з гэтага яшчэ больш якасны прадукт по-другое усе аўтары які робяць контент для беларуса вони так ці інакш падтрымліваюць нашу культуру нашу беларускассть і ну, не дазваляюць ёй не э, Я не хочу казаць загіну, але расплыцца па ўсіх других культурных накірунках, якія прысутнічаюць у наш жыцці. Ну і ёсць яшчэ цікавы накірунак перспектывы як сфера, дарэчы, у якой амаль што няма прадстаўнікоў. Я вельмі хацеў бы, канешне быць такім прадстаўніком, але у меня тупа не хапае ведаў ангельскай мовы. Я вельмі жадаю, каб беларусы выходзілі на мінародныя пляцоўкі распавядалі пра Беларусь, пра беларусаў, ад беларусаў напрыклад усему свету на ангельскай мове які бы канал пра гісторыю Беларусі які будзе як якім буду цікавяцца людзі з ЗШ людзі з Каады і ось ось такога не хапае я б такое глядзеў але пакуль што няма гэта Nextтэп наступны крок які мы можа быть побачым у якім-нибудь бліжэйшым будучы бліжэйшай будучыні і хуценька давайте, мне паўгадзіке засталося давайте апошні блок за закараннем гэта стварэнне свайго медэа крыху больш практычны блок як ствараць свое медыа что можна выкарыстоўваць Ну под меды я кажу YouTube канал это можно лічыць паўнавартасным медыа там эти барада в якісьці час было быў каналом які быў паўнавартасным меды які утрымліваў сабе целуюману там можно развіваць свое медыа Ну пытанне якое задалі паводле гэтага блоку было як рабіць медыя для беларусаў без грантаў тут ну мне адказ напэўна зараз ніяк ці вы шукаеце гранты ці вы шукаеце якіх-нибудь добраахвотнікаў якія ахвяруюць грошы на тое каб вы рабілі свой контент такія ёсць кампані ёсць кампаніі якія насамрэч укладаюць немало грошы у каналы спадзяючыся на тое что калі у нас будзе э, калі у нас будзе... Магчымасць мы ператворымся нарэшце у медыйную прастору, дзе будуць грошы, і дзе за гэты контент будуць плаціць. Ну, жыццём Аліна, наэўна, так існуе, Таму што я упэўнена, што там грошай вялікіх няма, але кам команданда працэент каналам. Таму э, без грантаў складана, але можна. І тут трэба разумець колькі гэта ўсё каштуе бо людзі якія не ведаюць ніколі не стваралі контент янына могуць думатьць что гэта каштуе мільёны до даляраў насамрэч не насамрэч тут такая пропорцыя что Ч больш часу ты ахвяруеш у гэты занятак ты менш грошай ты э, тратціш і можа так атрымацца что ты там потратишь некалькі тысяч даляраў одинразова і будешьш лайдж под часу тебе будзе канал на пастаяннай выссно працавацьрацей Ёсць некалькі фар форматаў, якія не каштуюцьце маль нічога. Самы проста фармат это падкаст, Ка вы ва онлайне сабраліся, парамаўлялі з гостцем на нейкую тэму, запісали гэтую размову і потым выклавалі к сабе на канал. Я такіх падкастаў раблю некалькі, па працы некалькі раблю ось. у прыватнасці, а я падкаст. гэта падкаст пра штучны інтэект пра навіна штучны інтэлек на расійскай мове. Цёмны лёс, ён так робіцца. колькі гэта каштуе. Гэта каштуе ніколькі. Ну вось ну, ну, шчыра кажучы, я канешне гэта раблю на выдатны мікрафон, выдатную камеру. Але напрыклад, добры мікрафон, які будзе выдаваць добры гук, можна набыць за 100 даляраў. І камера у вас будзе на ноутбуку і гэтага можа быць дастаткова для падкасту, тому што ў падкасці галоўная гук. Таму за 100 даляраў вы можете пачаць рабіць падкаст. Э, Мікрафоны, якія можна набыць там я ўжо рабіў асобныя выпускі на цёмным лёсе, дарэчы ёсць, ці можаце проста заугліць. Але вось 100 даляраў у клаўшы вы можете рабіць падкасты э, па грошах 100 даляраў пад часу гэта колькі будзе каштаваць. Ну падрыхтоўка да падкасту гэта некалькі гадзін. Запіс подкасту это яшчэ там хай будзе две гадзіны. За э, записывацца вы можете праз бескаштоўныя рэчы, праз Google meet праз Зумom, калі у вас ёсць там доступ да бескаштоўнай, Ці можаце праз прафесійныя сродкі, якія будуць каштаваць ну, даляру 50 на месяц, напрыклад стрім Y, напрыкладreстр такія ёсць праграм. Харацей,чаты эм... гадзіны на запіс падрыхтоўку і калі вы валодаеце монтажом, то там монтаж цёмнага лёсу выпуску мне займае гадзіну. Вось за 5 гадзін я атрымліваю один выпуск контенту, які праглядае, ну прыкладна, там от 1000 до 10 тысяч чалавек. 5 гадзін. Калі раз на тыдзень YouTube вельмі любіць калі контентную аудиторыя любіць калі контент робіцца на постоянной выснове раз у тыдзень раз у месяц максимум раз у два месяцы калі вы будете рабіць контент не так часто як два раз у месяц YouTube просто не будзе вас ніколі рекаендваць Таму для подкасту для, там аптымальна гэта раз на тыдзень ці раз на два тыддні вось раз на тыдзень вы будете тратіць 5 гадзін каб арабіць подкаст. Не так шмат канешне калі вы не маеце наогул досведу вам патрэбны будзе досвед того як там записывать уголмі трэба будзе папрацаваць праграмай для запісу экрана і гуку наприклад ОБС ёсць такая праграма Ну патраціите вы на гэта там хай 5 гадзін вам трэба будзе навучыцца крышачку працаваць з монтажом Дякуй на якую Богу дзякую людям добрым ёсць бескаштоўныя прылады для монтажу вельмі выдатныя, нарыклад даві Resolв праграма. каб яе засвоіць у вас можа пайсці там ад тыдня да некалькі тыдняў, каб просто навучыцца як правільна туды імпартаваць відэы, якое вы запісалі, як його можна нарезать, як його склеіць і як його потым э, захаваць у тым стане, у якім мы його адманавалі. Гэта ну у мяне гэта заняло на То бок я я сам насамрэч все раблю на сваім канале пачынаючы ад падрыхтоўкі заканчивачючы монтажом прасоўванням найти барадзе паўсюль но у мяне пайшло на обвучэнне працэс праграмы я працую пм'ер про мне пайшло не адзін но ну, пэўна месяц на тое каб прафесійна навучыцца рабіць монтаж Ну, под прафесійны я кажу на тым узроўні на якім я раблю. можна казаць, што для аматарах дастаткова прафесій на узроўень. Ну вось вы патрасці некалькі тыдняў на тое, каб навучыцца рабіць гэтыя выпуски тэхнічна. А далі 5 гадзіны у вас есть подкаст за 100 даляраў. Гэта самы такі таны варыянт запуску свайго праекту. Далей даражэй, калі вы жадаеце рабіць інтэрв'ю, гэта вам адразу трэба набываць ка камер ці браць у аренду у Беларусі дарэчы аренда была дешшовая можна было за 50 баксаў узей две камеры і знайсці памяшканне там яшчэ за 50 даляраў і за 100 даляраў у выніку зрабіць выпуск якасны а, Але там за мяжой аренда яна драгая томуу што трэба рабіць яшчэ залогі так званыя Ну карацей карацей ці трэба арендаваць абсталяванне ці трэба яго набываць набываць абсталяванне гэта не деш, не дешава камера для інтеррв'ю больш-менш якасная плюс аб'ектыў будзе каштаваць ад полторы тысячи даляраў мікрафоны петлишки будуць каштаваць там таксама недзе тысячу даляраў ну, То бок каб укаціцца ў інтерв'ю з двумя камерамі з двумя мікрафонами мінімум двумя камерамі лепш трерьмя лепш штырьмя у меня три вы патраіце недзе 5-6 тысяч даляраў Але гэта ўсё траты яны такія одноразовыя потым калі у васжо есть все абсталяванне вы будете толькі тратіць свой час і у Грошы на тое, каб даехаць да, да госця і каб знайсці памяшканне, дзе здымаць. Б Ну і то я часто здымаю выпускі дома ў гасцей і таму не трачу нічога на на памяшканне. Але вось гэты першы ўзнос для заказнага контенту в ауфлайне Ён патрэбен. Гэта 5-10 можа быць нават 20020 тысяч даляраў для такога больш-менш нармалёвага нормрмалёвай якасці Ну скажем так як у жыццё маліна. 20 тысяч даляров можа хапіць каб зрабіць вось нешта подобное але гэта одноразова і гэта можна праз гранта зрабіць Вось тут гранты я прям шаную тому что гранта выдаюцца аднаразова вы можете накупіць сабе абсталяванне рабіць выпуске ну і тут конечно яшчэ трэба досвіда шмат тому что праца с абсталяваннем Ну э, часто люди роблячы оффлайн выпуски яны наймаюць гукаоператараў монтажёр э, гэтых там э, как называюць людей, якія да, крацей сядзяць на камерах іх налажваюць, потым наймаюць э, монтажору, якія гэта ўсё робіце гэта ўсё каштуе грошай. Усё э, гэта можно рабіць без каштоўна, калі вы гэтым будетеце уммець рабіць самі. Я ўсё раблю сам, выставляю камеры настраиваю их, записываю, монтую Ну на гэта пайшло некалькі месяцаў навучання шмат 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 нейкіх памылак падчас запісу, але ў выніку вось за год я выйшаў найтице барадзе да якасці прыкладна як там у дудзя ці ў жыццё маліна. Калі у вас нема гэтага часу, выплосці грошу другім людзям. Гэта да таго, што контент можна рабіць дастаткова тана просто мы чамусьці шмат людзей калі пачынаюць рабіць контент, яны адразу пачынаюць арендаваць студыі, аренндаваць абсталяванне або арендаваць людзей, якія гэта ўсё робяць у выніку іх выходзіць один выпуск там каштуе 2000 даляраў Хоця там можна заканоміць на ўсім на ну натуральна на усім просто трэба свой час у гэта ўкласці Вось гэта што наконт таго, э якія фарматы таныя якія фарматы нетаныя Нушооў я кучалагае но канешне яно каштуе грошы мне цікават кулі на гэта грошы берлет Таму что там Ну ўвогуле там вельмі що дорага багата Пра што лепш запіс рабіць Праз Googleміц ці пра Зумom я непростое -непростое не прастой не прастое не раблю Таму што мне я про я ёсць нюансы я калі записываюся мне важна каб запісаўся арыгінал відэа госць арыгінал аудыогосці і мой арыгінал відэа і аудио то бок я не захопліваю акенцы з Googleміц ці з зуму і таму я плачу 30 даляры 50 даляраў на месяц сервису стр Y это веб-сервіс у які ну, карте, сайт, у мо накачы сайту які подключаецца ваш гость подключаюцеся вы вы там записываєцеся а пасля запісу вы можете выпампаваць арыгінальнай якасці, аудиостужку і відэастужку сваёй госцю это каштуе 50 даляраў на месяц ёсць ёсць адпаведна іншыя сервисы напрыклад стрімярд ой нестр рестрім это украінскі сервис але ён не працуе з беларусамі пра тое што Украіна ну, не, не шануе беларускую дзяжаву но зразумела чаму Таму вось я раю гэтыя сервисы калі нет то Googleміs э, скачваеце сабе спамоўваеце пра программуу ОBS это стандарт якасці в э, запісу падкастаў праграма якая уее захопліваць гук відэа з вашай з вашага ноутбуку і пра зае захопліваеце асобна аккенце вашага госця асобна акенца ваша і записывайтеся Ну там крыху больш трэба намаганняў крыху меншый меншая якасць запісу але затое бескаштоўна пішуць нам что у прерэм'ерпро за дзень на базовым узроўні навучыўся э, мантаваць гарачая кнопки рендеры наперад Ну так так то бок навучыиться карыстацца праграмой для монтажу гэта не месяцы не годы гэта некалькі Ну гэта нават за, за некалькі дзён можна зрабіць у базовую комплектацыі Але там вось прэм'ер Я дарэчы не вельмі раю там что ён каштуе грошай а паленые пра программы я не раю ввогуле спамповаць. Калі жадаеце научиться, спамуййте сабе даviзов. Бекаштоўная программа, на якая працуе на ўзроўні прем'ер про FuLкат, Чаму яна бескаштовная, что для професіяналу там ёсць платныя фічи, функции, якія вам не спатрэбятся. Я зараз жалею, што я ў свой час не научыўся працаваць давізов. тут есть нюанс, калі ты научыўся працаваць с одной программыой монтавання, переключиться на другую вельмі цяжко. Таму что адрозніваюцца гарячы клавиши, крышечку адрозніваеццацэс працы. Таму я подсеўшы на прем'ер про чалавек але мне пакуль что прэм'ер про працу плачвае тому что я на працу шмат контенту раблю і мне гэта не колецца А калі б я сам плаціў гэта было б не 800 даляраў на месяц гэта... Ой, не на месяц на год гэта я вам скажу не маленькія грошы так-тозм возможно ли атрымаць э, грант находясь в белеларусі если да то как спасибо у э складанае пытанне зараз э, напэ, я, б, я адкажу што напэўна не там што любыя грошы якія поступаюць да вас за мяжы могуць быць ацанённыя э, як э, грошы ад нейкіх экстрэміскіх і других арганізацый калі-ні не зараз то у будучыне тому я б так не рызыкаваў але можа быць зараз у межах Беларусі якісьці гранты запускаюцца Ну то бок знаходзішся ў Барусі я браў гранты толькі от кампані якія самі знаходзяцца у Б белеларусіпў такая будзе такі будзе такая будзе парая сталі з'яўляцца перабой трансляцыю ну, так у меня зараз интернет не вельмі добры тому як ёсць по Прэпьер можна за два цевра набыць Ну так сапраўды можна але гэта гэта такі шлях шэрый скажем так давайте подзем далей Даэш там было пытанне як весці як якасна весці в ю Ююбе Я не зусім разумею что такое в'ю то калі ласка распавядзік падрабязнее бок что ты маеш на увазе под в'ю А я далі хуценька распавяду про штучна-інтэлектуальныя уселякі інструменты якія можна выкарыстоўваць для стварэння контенту Мне таксама ёсць асобная лекцыя на цёмным лёсе якой уже год я на крыху состарела але можна паглядзець на чаты гадзіны відэа где я распавядаю про уселякі ін инструменты для стварэння контенту але ў штучна-інтэлектуальных штучным інтэлекце ўсё состарваецца -со -со вельмі хутка там там уже много не актуального шмат Кратце, што можна рабіць з прыммінненением штучнага інтэлекту зараз штучны інтэлек вельмі добра працуе з тэкстамі Таму і дарэчы з беларускім тэ, з беларускай мовай таксама я раю три сістэмы усе яны платныя але скажем так бескаштоўныя штучныя інтэлекты бескаштоўныя чаты чат-боты яны не робіць сваю працу Ну наш вельмі нашмат гаршэй горш чым ты якія каштуюць грошы За на рынке ёсць три асноўны гульца якія даюць вельмі якасныя э, інструменты штучны інтэлектуальны для працы з тэкстам гэта чатджипетет кам компанияія яй каштуе 20 даля роў на месяц гэта нропик кампанія якая выпускае бота пад падназв... штучны інтэлек под назвай клауд 3 клауд 33 мне уже мотаецца Ён працуе на ўзроўні чату GPT а часам і лепш і каштуе я вас не памятаю можа нават зараз і нічога не каштуе Але у карацей поглядзіце і Google выпускае падтрымлівае штучны ін интеллект под назвайджminiні Ён у іх каштуе таксама 110 то20 даляраў у залежнасці ад подпіски джміні таксама добра працуе з тэкстам лепш за ўсё з іх з беларускай мовай працуе на пэўнача g5 клод 3 недрэнна працуе Дджміні вельмі хірова працуе з беларускай мовай з расійскай мовай усе триены добра працуюць но я іх выкарыстоўваю больш за больш за ўсё для ангельскай мовы Я в ангельскай мове слабенькі размаўляю слабенька граматыку не ведаю таму усе гэтыя штуккі мне дапамагаюць ствараць опісанні і назвы для моихх ангельска моных відосаў по працы асабістых без памылок і веральна. Вы можете чат-боту написать там тэму на, ну, напрыклад, на расійскай увесці, што вось мне відос на такую тат тэматыку, вось там тезіс з гэтага відосу зрабі мне короткае опісанне для Ютубу, каб оно было веральнае. Ён зробіць вам короткае апіса. Не факт, что оно будзеіральнаяе, але там на ангельска оно будзе дакладна лепшае лепшым, чым я б сам зрабіў то же самое з назвай часто я выкарыстоўваю штучный интеллект для стварения драфту напрыклад для стварэння чернавіко перад інтэв'ю я опишу ему что вось мне будзе інтерв'ю на такую эт тэматыку с таким-то человекомам восьось табе информация про гэтага человекаа ствары мне костяк інтэрв'ю і ён мне выдае э, спіс пытанняў да я гэта питание досканаливаюю так з таким же чынам можна рыхтавацца да прэзентацыі прасіць каб вам стварыли по нейкіх нататках ваших касцяк для прэзентацыі далі ім працаваць восьось галопам по Европам прыкладным так са штучным інтэлеком можна працаваць там шмат чаго распавядатьць можна я гэта рабіць якасна як неякасна ёсць у меня на цёмным лёсе відос 4охгадзінаы там ёсць разделл пра працу з чатам GPT он дась іх актуальны можете яго прагледзець каб было больш зразумела як там з гэтым усім працаваць Ну а пішуць у чате, што клод 3 таксама 20 баксаў кашту Ну 20 баксаў ёсць 20 баксаў, як мы ведаем. Далей вокладкі і графіку выдатна штучны інтэлек таксама ўжо робіць. асабліва калі вы не умеце маляваць у фотошопе, просто не умеце малявацьюсь, то з дапамогай таго з чату GPT у його акрамя тэксту убудавана яшчэ магчымасць працаваць з відарысамі можна рабіць сабе вокладкі за хвіліну вось так. Про пішаце, што вам патрэбна на вокладцы, нажимаеце генераваць не спадабалася яшчэ разгенераваць і выніку вам нейкую вокалку выдае. часасам я гэтыя вокалкі выкарыстоўваю так як яны ёсць так і выкладаю. найтице на барадзе у мяне малюе вокалткі чалавек там ужо дастаткова даўно на цёмным лёсе таксама ён робіць. Але калі трэба нейкая графіка для выпускаў для прэзентацыі для ангельскамоўных відосаў нейкіх, то я раблю вокалткі празчат gPT. Ё яшчэмід-жорні гэта самая самая крутая сістэма, якая робіць нават футарыалістычныя здымкі каштуе на напэўна таксама недзе 20 даляраў іміжорні Да там ёсць нюанс у тым, што ён працуе толькі праз Ддыскорд Дорд такі мессаджер тыпу тэграма там трэба зарегістравацца, праз яго можна з міжорні працаваць. Мо сабе, калі вы праграміст ці каля праграмерці ну, технологлогіях шарыце можна і у вас ёсць камп'ютар магны то можна сабе локальна ўсталяваць сістэму якая будзе генерировать графіку напприкладстейбл diьюж ёсць такія штуки і не толькі можна выкарыстоўваць шэраг друг других іншых сервісаў там Леонарды яй пікай краце іх вельмі шмат якія з графікай працуюць і дарэчы вось там апрыканцы я вам буду раіць один сервисві это каталог каталах сервисаў штучнага інтэлекту які ствараю я разам сваім сябрам за які мы введем падкаст про навіна штучнага інтэлекту у гэтым каталогу ўжо больш за 200 розных сервісаў там можна патэгу адсарртаваць патэгу графікс і знайсці ну шэраг розных інструментаў якія працуюць графікай праз якія можна рабіць і графіку і вокладкі ўсё астатняе Таму проходзіце на наш каталог там w club кропка гидх кропка ее слэш каталах спасылка ёсць усім маім сцэаррыю які вы наэўна зараз таксама глядзіце далей можна з дапамогай штучных інтэлекту генераировать музыку без правоў і напрыклад для фона вашага відоса напрыклад можна гукікі генераваць для гэтага можна выкарыстоўваць напрыклад сервисві йва я яго выкарыстоўваў некалькі разоў сервисві суна увогуле цалкам можа музыку со словами вам Э, генераваць без каштоўна іх ёсць там бескаштоныя падпіски яшчэ буйны напрамак які на кірунах які зараз развіваецца гэта генерацыя голасу і відэа тут просто шмат розных сервісаў можна таксама лекцыю на тры гадзіны рабіць але факт у тым что наприклад мы зараз на пап по па, па, па працу робім подкаст які цалкам агучваецца Дакладней ён сцэнат для подкасту пішуш штучны інтэ интеллект нропиклоуд 3. Ён яго піша на падставе навіны тэкставай на паставе тэкставага артыкулу, якія робяць нашы дзяўчаты на улозе. Далей гэты тэкст агучваецца некалькімі галасамі, таксама штучным інтэлектам. робіцца відэарад, таксама штучным інтэлектам і выкладаецца. Я тут не буду распавяць, якія інструментты вы можетеце самі знайсці ў каталогу. Ну так калі на слыху усп прымеце ёсць два асноўных лідара у стварэніх галасавых у агучванні гэта eleven лапс 12 лапс кропка я наколькі я памятаю іхей генхей hey ген hey восьось можете паглядзець на гэтыя два сервісы праз іх можна генераировать голас і праз іх можна нават рабіць сваіх аватараў ну, гэта асобная тэма крацей крацей можна зрабіць так каб вы не дакладней ваш ватар які выглядае як вы вашим голосам агушваў тэкст які вы яму пішаце гэта каштуе грошай грошай там ну, насамрэч немалых а, это порядкі соцень даляраў але ўжо можна так рабіць усе гэтыя сервіы можна знайсці ў нашым каталоге штучна інтэлектуальных сервісаў про які ўжо казаў их w club кропка кропка iosлэш каталах Ну і калі вы жадаце сачыць за навінамі штучнага інтэлекту, затым что там новага з'яўляецца і для стварэння контенту і для праграмавання тому што я праграміст у першую чаргу, то можете подпісацца на наш падкаст, а я падкастпаылка на яго таксама ёсць і на маім слаййде прэзентацыі і у маім плане які вам таксама пашыраны. Вось гэта што датычыцца стварэння з контенту з дапамогай штучнага інтэлекту восьось так вот хуценька что у нас там по пытанням як праходзіць размова са спонсорамі грантадаўцамі колькі этапаў колькі дзён тыдняў звычайна пічыцца проект вельмі залеж ты ад грантадаўца гэта можа быць як ось так опыт пришел сказа что у меня есть такі проект табе выслали паперку фармальна якую трэба запомніць і ўсё вы уже дамовіліся і потым застаецца толькі фармальнасць атрымаць самі грошы, тому что для гэтага звычайно нужно некое юрцо не, трэба оформить і гэта можешьш зацягнуцца на некалькі тыднём уже месяцаў. Бвае такое что э, толькі разгляданне вашай ідэі будзе займаць там некалькі месяцев. Бвае такое што грантадаўцам трэба вельмі падрабязна распісаны план таго, што як вы будете рабіць і вы будете гэты план некалькі тыдняў рабіць Тамуу тут вельмі залежць ад грантадаўца. Апошні грант які атрымліваў ён быў для цёмнага лёсу ён у мяне колькі я патраціў три гадзіны на тое, каб запоўніць файл пра свой проектект потым, Я месяц чакаў пакуль мой проектект разглядалі і потым чатыры месяцы мы ну, пасля мой проект адобрілі і пато пасля гэтага чаты месяца мы разбіраліся як гэтыя грошы атрымаць ну, с недзе 5 месяцаў пайшло при тым што грант дастаткова невялічкі дастаткова лёгкі ў атрыманні але расцягнулася гэта на некалькі месяцаў ласка пытання для прасоўвання для блогера, чаткоцы як больш прасоўвацца ў межах Бееларусі калі знаходрыся за мяжой, не дапамагаеш, ніхштегні лакацыі, раіць выкарыстоўваць знаходжання в Беларусі можа ёсць яшчэ спосабы, каб быць больш бачны для жыхароў Беларусі. Ну залеж ад пляцоўкі калі ты робіш контент у Ютубі там не марозніца адкуль ты яго выкладаеш ці то з Кае ці то з Беларусі ці то з Польшчы, Э, все равно тебе будуць глядзець тыя для, ты, для каго ён будзе цікавым калі ён будзе на беларускай мове то яго буду глядзець у беларусі хутчэй за ўсё ці дыаспор паза межамі тое пра што ты кажаш што ттреба там пены за выкарыстоўваць гэта больш датычыцца тыктокку наколькі я вед ну дакладна тыкток ён прасоввае відосы э, аўтаматычна ён іх прасоўвае ў тым рэгіёне з якога ты запамповаешь его То бок калі ты жывеш у Польчы запамповаеш з Польшчы тык ток відосы то яны хутчэй за ўсё будуць паказвацца на палякаў а не на беларусаў таму каб рабіць на беларусаў трэба выкарыстоўваць беларускі VPN запамповаць под VPном ёсць такое праві хэштеги і лакацыі у Ютубе ні на што не ўплываюць хэштегі у Ютубі ўвогуле зараз апошнія гадычаты выкарыстоўваюцца толькі каб прапісваць неправільныя варыянты на по якіх могуць шукаць ваши відыаоль ні на што яны не уплываюць, ні на якія там алгаритмы прасовыні ні на что іншае. ЛакацыюЮ YouTube она таксама номінальная і ее можна ўвогуле не выставлятьць, калі у вас новы канал, потому что потым я і просто калі вы выставілі у Ю YouTubeбе локациюю, тое нельга потым схаваць і я она ні на что не уплывае Цлкам ні на что. Вось это что касается что датычыцца VPну які инструменты штучны інтэлек дапамагаюць імантызацыі прасоўвання Ну няма таких ін инструментаў якія напрамки былі дапамагалі манітызацыі прасоўані калі бны былі яны былі на яны каштавалі крыло самалёта Таму что ну яны приносілі напрамки гроша але парэніраваўшыся працаваць з чатам gPT ці з любым другим тэкставовым чат-ботам можна на вельмі более большую якасць выйсці з напісанием сваіх тэкстаў просто с Трэ... ну, калі у вас напрыклад няма ідэі для назвы ролика Вы можете поразмаўляць об гэтым с чатом GPT он можа пропанаваць тысячу вариантаў і у вас уже будзе шмат варыяаў з якіх можна выбраць то які вам падаецца лепшым Ка вы попросите забіць чат GPT веральную назву ён он... Ну ён не зробіць вам веральную назву ён не не даанттэкстам того что зараз веральна асабліва там беларускім у беларускім асяроддзе але ён можа прапанаваць шмат ідэй і вось э, выказыванне подумать об штучны інтэлек яно вельмі добра опісвае сітуацыю таго як можна зимпрацаваць Ён можа вам прапанаваць вельмі шмат ідэй і ён можа быць вашим карэктарам помылак і афармлятарам тэкстаў напрамкі вам наўрад ці дапаможа у манітызацыі дэпрасоўвання А, Але я ведаю людзей якія ну намагаюцца праз чат gPT рабіць нават нейкія маретынхавыя планы выпрасоўванняню трэба разумець што гэтыя людзі на самі маркетологигі яны просто э, будуюць нейкі грунт праз чат gPT потым яго ўжо дабудоўваюць відэакюму толькі дапамагаю прасоўванне Ну я відаю не, па... не карыстаюся гадоў 5 не бачу ім сэнсу Таму что калі ты не Я ім карыстаўся тытым калі карыстаешся паўгадды ты прыблізна ўжо разумееш усе тыя моманты на які ён звертае увагу і далей проста без відайкі сам можаш іх э, бачыць там у відакі ёсць тып уберфічча што ён паказвае колькі трафіка на якім теге сядзіць але блинтэгі не працуюць і колькасць трафіка на конкретных ключевых словах гэта складана атрымаць трафік по ключевым словам у Ютубе гэта трэба вельмі вельмі хутка это называется дрифт трафіка у Ютубе калі выходзіць напрыклад нейкі блогерс буйны там 10мільённік з нейкай пэўнай тэмай напрыклад там дуць вышаў з відосам про ак міёр вырываўся з міце Карацей калі выходзіць нейкі буйны відос які дакладна принесе там 10 100 тысяч мільёнаў праглядаў то можна паспрабаваць у гэты жа час лепш за ўсё у першые 12 гадзін пасля выхаду гэтага відэа зарабіць сваё відэа на сумежную тэматыку і праставіць ключевые словы і хэштегі якія дакладна такія ж як напрыклад у гэтага дудзя І тады YouTube алгаритмы могуць пальчаць ваш ролик прапановаць тым хто глядзець вось гэты ролик умоўнага дудзя і лю будуць на яго пераходзіць на ваш ролик з яго роліку і такім чыном вы атрымаеете бу вы атрымаете шмат трафіку Але тут трэба ну, это гэта вельмі складана я за 6 гадоў пэўна один раз так змог зрабіць і то выпадкова неэт накіравана Таму что відэю там показвае по па колькасці трафіку на пэўных ключавіках Ну гэта так, так такое Я я б с сказал что гэта не тое за что трэба відайQ платіць калі вы його оплошваее Ну а так і відайQ дарэчы вельмі добра дапамагае новичкам калі вы толькі-толькі пачынаеце канал рабіць можете паглядзець что за відайQ такі гэта плахін для браузера вы его усталёваеце ён вам падказваедзе трэба там якія хэштеги праставіць якія словытре дапісаць у опісанні у назве там что падкорректаваць у ваш відосе каб YouTube з большей верагодцю яго рекамендаваў так і что у нас яшчэ 5 хвілінак засталося Я давайте хутенька распавяду апошняе пытанне у мне было ад вас як збудаваць сталую супольнасць утрымліваць я таксама вельмі буйное пытанне за 5 хвілін тут бадай што нічога не распавядзеш или паспрабую Kalі вы робіце свой каналсво меда трэба адразу разлічваць на тое что у вас буде э, вы вымалёвацца выбудоўвацца супольнасць вакол вашего контенту вакол вашего меда з гэтай супольнасцю трэба працаваць каб яна не заходила к ваша аудитория заставалася з вами была лояльная для вас можа нават падтрымлівала вас и там рекомендовала вас Гэта ваша мэта Бо, чем больше ваша аудитория вас любіць падтрымлівае рекомендует тым больше вы атрымліваеете новой аудиторії тому у трэба працаваць гэтай ааўдыторыі не толькі ў межах вашегога контенту Ну тое што ў межах контенту трэба прасіць аўдыторыю каб яны подпісаліся паш или поставілі лайк гэта база гэта трэба ўсім рабіць гэта насамрэч працуе лепей гэта рабіць уначай у пачатку ролика калі гэта вам не заміна гэта працуе але але трэба і у двоіх накінунках працаваць па-першае яшчэ раз узгадаю контент по павінен выходить на па постояннон высную перыядычна не абавязкова один той жа дзень але аўдыторыя павінна ведаць что гэты канал жывы на ім заўсёды нешта з'яўляецца і трэба ціснуць гэты калакольчик кап глядзець новыя выпуски Бо калі аўдыторыя бачыць что ваш канал там выпускае контент раз на паўгады то она ну, просто не будзе сачыць за вашими обноками далей трэба слухаць аўдыторыю трэба слухаць что вам пішуць у коментарах трэба рабіць працу над памылкамі калі вы недзе памыліліся ў відосе сказалі нейку без луздзецу то недрэнна якім-небудзь наступным выпуску ці недзе там у других месцах дзе ваша аўдыторыя тусуецца ці нават у коментарах выправиться паказай что вы па-першае фдбэк атрымалі по-другое вы выправіліся а па-трецяе вы яшчэ з аўдыторыя пракамунікавалі аўдыторыя гэта вельмі любіць. Просто не шмат такія блогеры могуць свае памылкі прызнаваць, але тыя з іх, хто прызнаюць іх, я бачу, што ў іх аўдыторыя шмат больш лаяльная. Аўдыторыю трэба слухаць, але не трэба кіравацца цалкам і меркаваннем. То бок калі вам кажуць там кожны другі выпуск, ну пакліш ты ўжо гэтага гэта чалавека да сябе, то, напэўна, трэба паклікаць. Аля, калі вы роите только тое что патрабуе вас аудиторія то у пэўны часу вы просто страсціце інтарэс рабіць контент тому что вы будете по факту обслугоўваць аудиторыю а не свае персональные асабістыя интересы там не ведитесься на аудитор але прислухоўвайтесь пробыць самобытным я вам таксама казал харизмах это тое на что удытория подписывается часто и контент можна знайсці любы дзе заўгодна але вось нейкую харызму нейкія фішачки э, ну, можна знайсці только ў вас і таму шукаййте іх рабіце іх напрыклад там одна з щоб вы разумелі что за фішки ну, там харізму усе разумеюць што гэта такое і гэта складана калі у вас х няма такое так сам было але гэта выпрацоўваецца гэта можна выпрацаваць Але можна рабіць фішачки э, кшталту напрыклад розыгрышы у сваіх выпусках ну, бачце што так шмат дудзя ўзгадвалі ён свой час ўсё ж такі зрабіў сферу інтэрв'ю папулярнай і вось ён увёў гэтую фішку у сваіх першых выпусках разыгрываць нешта прыканцы Гэта вельмі добрая фішка была Таму што яна напрамкі працавала з аўдыторыі тынягледзяшчы на тое что ты адзін з мільёнаў ты хто праглядзеў гэтыя віды ты адзін з мільёнаў ты меў шанец стаць одиным там з десяткаў кто атрымаў подарунок от самого відовца канала гэта вельмі добра працуе такаяось напрыклад фишка Ну раней працавала зараз уже не ведаю як я таксама так раней рабіў и гэта, гэта показвае вашу лояльность да аудыторыі трэба камукаваць за аудыторыі калі вам пишутць коментары трэба отказва на каменментары я на эти барадзе отказываў на каменментары пакуль не набраў 100 тысяч подписчиков Да у меня просто уже не хапало частных отказывать или калі вы на их отказва нават назвычайная нават на т наке на на ура... ну по даецца непатрэбный адказ равно намагайте отказывать гэта показвае тое что вы звычайна такі же чалавек як и ваша аудыторыі набліжаю вас до іх таксама недрэнно мець другие сродки комунікацыі з вашейй аудиторы не толькі каментары у Ютубе каменментары напрыклад можно зрабіць телеграм-чат які вы будете перанакіроўваць свою аудыторыю ці телеграм-канал с коментарамі у гэтым гэтых каментарах замі размаўляць. можна зрабіць сваю суполку ну, каратей, ў дыскордзе. Ну карацей, калі у вас есть час то дайте ваш суполцы месца, дзе яны могуць прокумунікаваць у рэальным часе адно з адным і нават з вами. Вы шмат на гэты часу умарнаваць не будете калі у вас не ста тысячнік канал, але аудыторыя гэта будзе ацэньваць. Мо нават рабіць офлайн сходки хтосьці такое робіць калі не баіцеся, калі маеце час, чаму не? Таксама вельмі добра ўплывае на аўдыторыю стріммінг. Калі вы робіце контент, у якім вы далёка ад аўдыторыі, Напрыклад, вы ну, вы робіце ось інтэрв'ю. Інтэр'ер у, у інэр'ю ён дастаткова далёкі ад аўдыторы, ааўдыторы не асэнсовая не таса, а та амляе відовцы інтэрв'ю з сабой. Для іх ён такі чалавек з вокладкі, які задае пытанне. І, ну таму у нейкі час я пачаў рабіць стрымы там што ў стрімах ты напрамкі размаўляеш камен з, з каментатарамі напрамкі адказваеш аўдыторыі часам ты нават можешь кагосьці з аўдыторыі гукам подключыць з ім паразмаўляце гэта паказва что ты не просто чалавек з вокладкі гэтага відэа ты жывы чалавек у якога ёсць свае інтарэсы які так ці інакш супадае ці нават ці можа не супадае па сваіх поглядах з табой гэта набліжае ааўдыторыю і І вы такім чынам яшчэ будзеце набываць коры аўдыторыю той аўдыторыю якая лаяльна да вас якая раздзяляе амаль што ўсе вашыя погляды і потым ужо з гэтай аўдыторыі працаваць больш шчыльна гэта ааўдыторыія потым будзе добра конвертувацца ў подписчикаў на патрыёне ці у якіх-нибудь удзельнікаў э, прыватных вашихых суполак і ўжо з гэтай аўдыторыі можна працаваць больш шчыльна яна будзе меншаяна будзе патраб... патрабаваць менш часу але яна будзе ну не на отдавать вам значно больш чым тыя люди якія просто прыш пришли паглядлі ваш віды ваши віды изышлі із, я напрыклад для своей кор аудыторій такое раблю асобны особ... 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 подкаст у межах айти барады называется навіны барады дзе я распавядаю про то что со мной адбылося кожны месяц записываю гэта дискскорд у нас есть прыватная суполка в дысорддзе там мне 100 чалавек але гэтыя люди ведаюць што яны могуць для до мянедагрукацца за за просто праз гэты чат я уцягну дня адкажу заўсёды яны мне плацяць нейкія грошыкі за тое каб мець дотык да контенту да майго асабістага жыцця і за тое каб мы маглі з імі празмаўляць вось так у прыватнай абстаноўцы больш затое для такой ааўдыторыі можна рабіць нейкія актыўнасці у межах выпуска можна іх можна ў іх запытвацца якія пытанні заддать вашемму гостю калі вінтерэр'ю робіце можна клікаць іх на свае падкасты ну, крацей шэраг магчымацей ўсё гэта праца з аўдыторыю удыторыія павінна ведаць што вы не чалавек з вокладкі што вы не нейкі там Божанька ідал ці недатычны чалавек а вы такі жа як і яны і у вас ёсць агульныя погляды на гэтае жыццё на ваш контент у а... Ну так ну яшчэ канене мерш менш пра мер забыл сказаць можна рабіць мержу гэта недорага і вось такой кор ааўдыторыі гэты мерч расслаць ім будзе вельмі прыемныя яны будуць пра вас потым па, паўсюль распавядаць можа недзе ў гэтым мершы будуць з'яўляцца Ну для вас гэта не шмат грошай будзе каштаваць і апошняе пытанне одна хвілінка мне тут пыталіся як у змітер піша про лояльную аудиторыю скажу пару слоў коли я бы вымуша на три месяца не рабіць нічога на свой канал один з моих плейлистов тягнул мой канал не даючым памерці фантастычныя люди ну дач так калі ўжо есть сславшаяся аудитория то ваш контент мог глядеть к нават коли вы его не робите Але калі вы не робите контент на Ютубе больше за некалькі месяцев то вы выпадаете с рекомендацией і часто так бывает что не зраббівший контент 3-4 месяцы а Вы пасля выкладае новы відос, будете атрымліваць э, ну, вельмі мала праглядаў і вам трэба будзе раскручиваваць і аднаўляць інтэсвая аудыторыі, амаль што з нуля. Таму я не раю вам э, пакідаць канал на некалькі месяцаў увогуле без контента. Калі у вас няма часу уже біць нейкі свой звычайны контент, то выклазіце stories, Запішыце стрім стрім выдатна працуе стрім не каштуе нічто для вас просто сеo на камеру пагаварыў а для Ю YouTubeба гэта Но контент Таму не напишите посту супольнасцю Ютубі гэта ўсю актыўнасць якую YouTube расцэньвае і нібыта ваш канал яшчэ не помер так і апошняе пытанне ўплыў рэпрэсію Беларусі і войны ва ўкраіне что я гэта паўплывала ну по-першае па беларусы раз'ехаліся зараз склада геаграфічная статыстыку даваць колькі у тебе беларусаў углядяць выпуски колькі не беларусаў гэта раней ты просто глядишь колькакіць белеларусій і все гэта твои беларусы зараз незразумело то больш затое украінцы пачынаюць беларускамоўны контент глядзець таму там их таксама шмат намешана і ацнка беларускай аудиторії Ну ператваряется крышечку складаную справу трэба рабіць апытанне трэба ну Ну, трэба крацей забіваць на тую статыстыку якую youtube дае як і казаў ёсць паступовы але невялікі пакуль што адток пра тое что людидзі не подписываются на беларускія кан контентты баючыся што гэта можа калісьці стаць экстрэмісткім контентам это больш за ўсё датычыцца дарэчы беларускамоўных каналаў ну что есть то есть гэта актуалачка як учаць напісалі і по тое што пачалася вайна ва ўкраіне шмат хто з беларусаў, дарэчы дзякую ім за гэта перасталі працаваць з расійскім рынкам. Што гэта азначае. Раней недзе у 18 годзе пачаўся росквіт рекламы ў рускамоўным э, Ютубе. Вось калі ў меня іці барада былі была на самом хайпе там 19 два год мне было вельмі шмат рэ рекламадаўцаў з Россиі. Таму что Росія пачала разумець, што расійскія бізмены пачалі разумець, што з Ютуба можна шмат трафіку атрымліваць на свае ббізнесы. І пасля войныны гэтыя рэкламадаўцы нікуды не дзеліся, яны дасіх ходзяць, запытваюць рекламу у беларусаў у тым ліку, потому ну, что мы робім контент, які можа быць іх аўдыторыі неэраганальнаяа. Якта актуальны асабліва калі мы робім контент на беларускай мове я найти бараде я раблю там контент на расійской мове до мяне досіх приходзіць камадаўцы з Росси Але праз мою пазіцыю простое что я не ожидаю падтрымліваць вайну ўкраіне працуючы там сЮ лицамі с Россией Беларусся я за мяне працую Таму мне пасля 22 -го года усе рекламадаўцы для мяне адваліліся тому что ся реклама она была з Россией Вось так это поўплывало Хтосьці працягвае рекламаваць расійскія кампаніі, гэта іх выбар, але шчырая, там не разуме людзей, якія працягваюць рекламаваць які-небудзь в кантактеце ці Янддекс на такія прямыя кармушки рэ режимаў. Ну гэта ўжо іх выбар. Але для шмат для каго змянілася тое, што рекламадаўцы адваліся, Усе рекламадаўцы асталіся там за мяжой тваёй маралітыкі. Напэўна, гэта ўсё за асноўнага, што я хацеў вам сёння распавесці зарусно застаецца 20 хвілін на пытанне можете задавать цічайтеці голосом и будем скончивать далейше вы ж у груззі живве у вас у груззі есть крутая штука у вас там податки 11 соток это же упольльше у нас мінум скольколь 15 за стварение контента плюс там яшчэ селякія выплаты белеларуси калі до дваго года можно было контент за 500сот рабіць на ИП, зараз гэта поднялося ці то до да 10 то таксама до да 15 Но ва ўкраіне гэта было таксама 5соткаў потым крыху подрасло на фопах Ну арузі блин 11 самая спрыяльная умовы каб рабіць контент Ну что